Што ўжо нарабіла непагадзь і чаго чакаць ад надвор'я? Чым будуць карміць беларускіх школьнікаў з 1 верасня? Якое новаўвядзенне падрыхтаваў нацыянальны аэрапорт Менск для падарожнікаў? Пра гэтыя ды іншыя падзеі чацвярга раскажам у кароткім выпуску навінаў у найбліжэйшыя хвіліны. Навальніцы месцамі моцныя ліўні, град і шквалісты вецер да 15-20 метраў за секунду. Сёння ў краіне дзее абвешчаны сіноптыкамі аранжавы ўзровень небяспекі, а ў Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў папярэджваюць пра магчымыя рызыкі, у тым ліку пашкоджання лініяў электраперадачы і дахаў будынкаў. Напярэдадні стыхія ўжо прайшлася па некаторых рэгіёнах краіны. Гэтак Валожын у Менскай вобласці накрыў магутны шторм. Шквалісты вецер ламаў дрэвы, а вуліцы гораду затапіла ліўнем. Непагадзь абрынулася і на Гарадзеншчыну. У 5 раёнах вобласці, у тым ліку Лідскім, Воранаўскім і Смаргонскім, шквалісты вецер і залева парушылі электразабеспячэнне. Без святла аказаліся каля 3 дзясяткаў паселішчаў. Аднак да канца дня энергетыкам удалося цалкам аднавіць працу лініяў электраперадачы, паведамілі ў горадня-энерга. Лівень у горадні дадаў клопату дарослым, а вось дзецям падарыў яшчэ адзін варыянт, як бавіць час на дварэ. Як толькі непагадзь супакоілася, малеча выбегла на вуліцу і зладзіла сапраўдны тэст-драйв мясцовым лужынам. Глядзім без каментара. Ліміт на чаканне дыягностыкі. У Беларусі змяніліся правілы запісу на планавыя камп'ютарную і магнітна-рэзанансную тамаграфіі. Цяпер дзяржаўныя больніцы і паліклінікі маюць правесці гэткія даследаванні не пазней як праз 30 календарных дзён пасля прызначэння пацыенту. Новы ліміт часу датычыць КТ і МРТ без кантраставання, паведамілі ў Міністэрстве аховы здароўя. На экстранная сітуацыя правілы не распаўсюджваецца. Такіх пацыентаў прымаюць па-за чаргой. У выпадках, калі чакаць тамаграфіі даводзіцца больш за 30 дзён, пацыентам раяць ісці да кіраўніцтва медустановы альбо пісаць у афіцыйны чат-бот Мінздароўя. Разам з тым, на Гомельшчыне кабінеты МРТ адразу ў 5 больніцах перавялі на кругласотневы рэжым. Гаворка пра 3 клінікі ў Гомлі, а таксама раённыя шпіталі ў Жлобіне і Рэчыцы. Менавіта гэты рэгіён улады афіцыйна прызналі праблемным. Тамаграфію пацыентам там даводзілася чакаць каля 40 дзён. У Міністэрстве аховы здароўя павялі, як медычныя установы будуць працаваць найбліжэйшымі днямі. Гэтак заўтра, 3 ліпеня, больніцы і паліклінікі прымуць пацыентаў паводле раскладу святочнага дня, а 4 паводле графіку суботы. Найбліжэйшымі днямі працу амбулаторна-паліклінічных арганізацыяў, прыёмных аддзяленняў, траўмапунктаў і рэанімацыяў узмоцняць. Там арганізуюць дзяжурствы найбольш кваліфікаваных спецыялістаў. На асаблівы рэжым пераходзіць і служба хуткай медычнай дапамогі. 3 ліпеня ў краіне задзейнічаюць каля 250 брыгадаў. Яшчэ каля сотні пакінуць у рэзерве. Беспасярэдня ў Менску на змену выйдуць 34 экіпажы. Нагетсы, пельмені і блінцы. З 1 верасня ў беларускіх школах кардынальна зменіцца правіла харчавання. Галоўная мэта зрабіць так, каб вучні з'ядалі абеды цалкам, а сталоўкі пазбавіліся ад велізарнай колькасці харчовых адкідаў, піша дзяржаўная кампанія «Белта» са спасылкаю на Міністэрства адукацыі. Выдаткі на школьныя абеды вырастуць на 5%. Пры гэтым кошт порцыі зробіцца аднолькавым як для малодшых, гэтак і для старэйшых класаў у выпадках, калі вучням належыць толькі адзін прыём ежы. Каб дзеці елі з апетытам, акцэнт зробяць на папулярных у дзяцей стравах. З буфета ўжо здымуць жорсткія ліміты на штодзённы продаж піцы ці выпечкі, а ў калідорах усталююць вендынгавыя аўтаматы з ежай і напоямі. Чарэшневы ажыятаж пад Менскам. Сотні людзей выстраілася ў велізарную чаргу ў садзе Інстытуту пладаводства НАН Беларусі, каб самім назбіраць, а пасля купіць ягады. Наплыў ахвотных у 30-градусную спёку аказаўся такім вялікім, што на выхадзе, дзе трэба было разлічвацца за ўраджай, давялося тэрмінова ставіць дадатковыя вагі. Галоўны прадмет спрэчак у садсетках – кошт у 12 рублёў за кожны кілаграм, які ты выносіш з саду. Праўда, такі цэннік апраўданы бонусам. Усё, што ты з'ясі проста з дрэва падчас збору, бясплатна. І хоць скептыкі ў каментарах заўважаюць, што, напрыклад, на рынку табары чарэшню прадаюць па 5 рублёў, азарт сабраць сабе вітаміны ўласнымі рукамі перамог эканомію. Чарговая магчымасць набыць ягады надасца 7 ліпеня. Папярэдні запіс не патрэбны.
Падарожнічаць без доўгага чакання і лішніх хваляванняў. Нацыянальны аэрапорт Менск запусціў у тэставым рэжыме сістэму самастойнай рэгістрацыі і здачы багажу. Пакуль паслуга даступная толькі пасажырам расійскага аэрафлоту. Стойка самарэгістрацыі і кіёскі самаздачы працуюць на 3-м паверсе ў зоне вылету. Рэгістрацыя адкрываецца за 24 гадзіны да вылету, а прыём багажу за 2 гадзіны. Экран тэрміналу прапануе 3 опцыі: зарэгістравацца на рэйс, раздрукаваць гатовы онлайн-білет, каб аформіць багаж. Каб здаць рэчы, трэба прытрымлівацца інструкцыяў на экране. Узважыць валізу, пацвердзіць адсутнасць небяспечных грузаў і наклеіць атрыманую бірку. Далей багаж ставіцца на транспарцёрную стужку суседняга кіёску, дзе пасля сканавання аўтаматычна адпраўляецца на рэйс. Сапраўдная гістарычная сенсацыя на Гомельшчыне. Археалагічная экспедыцыя Інстытуту гісторыі Акадэміі навук выявіла раней невядомы замак перыяду Вялікага княства Літоўскага. Падчас даследаванняў у вёсцы Антонаў Нараўлянскага раёну навукоўцы адкапалі мураваныя канструкцыі абарончага двара 16-17 стагоддзяў. На знакамітай радзівілаўскай карце 1613 года гэтае месца было пазначана сімвалам вежы. Менавіта яе падмурак з адметнай цэглы і адкапалі даследнікі. Акрамя падмурку вежы выявілі рэшткі абарончага валу. Паводле гісторыкаў, замак быў разбураны, імаверна, ў сярэдзіне 17 стагоддзя падчас казацкіх рэйдаў. Сёння ж унікальнаму помніку пагражае рака Славечна. Яна змяніла рэчышча і бязлітасна падмывае пагорак, вымываючы ў ваду каштоўную старадаўнюю кафлю. Частку калекцыі ўжо выратавалі і перадалі ў мясцовы школьны музей. Навукоўцы канстатуюць, дзякуючы экспедыцыі на карту Беларусі афіцыйна вярнуўся яшчэ адзін страчаны замак. Сапраўдны трылер з галівудскім сюжэтам разгарнуўся на футбольных палях у Паўночнай Амерыцы. Першы раунд гульняў на выбыванне на чэмпіянаце свету па футболе падарыў заўзятарам адразу некалькі неверагодных камбэкаў і гістарычных дасягненняў. У Атланце зборная Англіі была за крок ад гучнай сенсацыі ў матчы супраць Конга. Прапусціўшы мяч у пачатку сустрэчы, англічане доўга прыходзілі да прытомнасці, марнавалі моманты. Выратаваў фаварытаў капітан Гарры Кейн. Пад канец сустрэчы аформіў дубль за 11 хвілін. Наперадзе ў Англіі сустрэча з Мексікаю. Яшчэ больш вар'яцкую драму прыняў Сіэтл, дзе Бельгія вырвала валявую перамогу ў Сенегалу. Большую частку афрыканская каманда цалкам перагульвала суперніка, але па выніках 120 хвілінаў наперадзе Бельгія 3-2. А вось у Санта-Клары гаспадары мундыялю зборная ЗША напярэдадні грандыёзнага свята 250-годдзя Дня незалежнасці краіны зрабілі падарунак ёй і выйшлі ў 1/8. З лікам 2-0 зорна-паласатыя перайгралі баснійцаў. Сёння гульнявы дзень, а 22 вечара распачнецца сустрэчаю Іспаніі і Аўстрыі. Пра развіццё падзеі а 19 гадзіне раскажуць мае калегі ў выпусках аб'ектыву і студыі Белсат. А каб атрымліваць самыя свежыя навіны, запрашаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі. А таксама, калі для вас гэта бяспечна, захвочваю паставіць лайк гэтаму відэа. Так яго ўбачаць яшчэ больш людзей. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.